ключик вышэй трымай. Так. Правильно. Який цудовний день, ля-ля! Кася, йди. Йди, замри. Доброго ранку всім! Салют, Кася. А ти, Марго, чого не вітаєшся? А що гэта з ёй? Стоїть як помнік. А помнік кому? Зможеш адказаць? Дык вы гэта спецыяльна мне такое праверачку учынілі. Не ведаеш? Так і скажы. Чаму не ведаю? Я нават скажу, якой важнай дэталі не хапае у гэтым помніку. І якой? Доўгага носа, таму што гэта помнік Бураціну. Так? Малайчына, Кася. Просто калі б я нос начапіла, адразу б усё было зразумела. І так зразумела. Па ключику і каўпаку з помпонам. А дзе, дарэчы, знаходзіцца гэты помнік? Зараз паглядзім. Так. Помнік Бураціну. Ага. Помнік Бураціну. Ёсць. Почитаем. У городе Самары. Там провел свои дзіцячыя гады Алексей Толстой, які написал гэтую цудоўную казку про Буратино. А давайте успомним, якія мы яшчэ ведаем помнікі літаратурным героям. Дзяўчынкі і хлопчыкі, і вы з намі успамінайце. Кася, пачынай. А чаму адразу Кася? Ты, Маргоша, гэта прапанавала, ты і пачынай. Ну, добра. Я ведаю, што ў Дані усталяваны помнік маёй любімай русалачцы. Лесік, твоя чарга. Мне скульптура белому біму вельмі падабаецца. Ведаю, у біма вуха блішчыць, пераліваецца на соніку. Гэта таму, што ўсе яго стараюцца за вуха патрымаць і жаданне загадаць. Кася, а табе які помнік падабаецца? Мне, ваўку такому смешнаму, недзе помнік стаіць. Памятаеце мультик «Жыў-быў пёс»? Не памятаеце? Зараз. Шчас спяю. Не недзе, а ў горадзе Томску. І помнік гэты называюць яшчэ помнікам шчасцю. Чаму? Таму што воўк вельмі любіў наесціся ад пуза і ад гэтага быў шчаслівым. А яшчэ ў яго на жываце знаходзіцца кнопачка. На што? Націскаеш на яе, і воўк табе гаворыць фразы з мульціка. А ў мяне прапанова. Давайте гледачы нам раскажуць, якія яны ведаюць цікавыя помнікі. Сябры, мы чакаем ваши лісты з аповедамі і малюнкамі помнікаў, якія вам падабаюцца. Ну а зараз мультфільм. Давайте глядзець. Імя Клава. А адкуль ты ведаеш? Вы знаёмыя? Дык на малюнку ж, які даслала нам яе гаспадыня Марыя Шчарбей з Мінска, напісана. А я і не заўважыла. О, глядзіце, Марыя яшчэ піша, што кошка Клава крадзе ў яе цацкі, алоўкі, відэльцы і дажы. Ну, хітруха гэтая Клава. Кошкі ўсе такія. А яшчэ у Марыкі жыве сапраўдны трус. Я б таксама хацела мець такога пушысціка. А вось што пра саму Машу піша нам яе матуля Святлана. Маша часта фантазіруе і прыдумвае прыгоды з адзелам жывёл. Яна нават прыдумала цэлую краіну жывёл, дзе галоўны заяц. А ўсе жывёлы жывуць у згодзе, і кожны дзень з імі адбываюцца розныя гісторыі. Якая ты малайчынка, Машачка! Можа, калі вырасцеш, станеш знакамітым мастаком-аніматарам і ні адзін цікавы мультик для дзяцей намалюеш. Таму што для мастака галоўнае што? Фантазія! А яна ў цябе ого-го, якая! А зараз я прапаную і табе, Маша, і ўсім нашым гледачам паглядзець апошнюю серыю прыгод доктара Айбаліта і яго сяброў. Давайте! Мне гэты мультик, вельмі падабаецца. Там таксама аўтары і мастакі столькі нафантазіравалі. Вось глядзі. Вось. Ну ты голова, Маргоша! Як можна запомніць усе гэтыя пяцелькі, кручочкі? У мяне б ніколі не атрымалася.
Атрымалася б. Я таксама спачатку думала, што не змагу, аднак змагла. А вось колькі часу ты гэта вязала? 2 гадзіны. Паспрабуеш? Не, вязание не для нашей Касі. Яна нават 1 хвіліну на месцы посидеть не может. А вось і магу. Не можешь. Магу, Не- магу, Не магу. можешь. Пры, давайте не будем спрачацца. Лесік, лепш адкажы, як у цябе справы з парасонам? Адрамантаваў? Дайте мне еще несколько хвилин. А ён і не адрамантуе, толькі робіць выгляд, што такі разумны. Майстер, ламайстер, вось ты хто. А я не буду отказывать тебе на твои глупства, бо я разумнейший за тебе. Отремонтую парасон, пойдет дождик, ты дома будешь сидеть, а я на улицу пойду. Подумаешь, и я пойду. Без парасона буду по лужинах скакать и песни спевать. Правда, Маргоша? Неправда, намокнеш і змерзнеш. Так, бо еще не лето, Кася, захвореть можно. А я свитер, який мне Маргоша звяжа, одразу переапрану, гарбатой тепленькой напьюся и не захвораю. Усё роўна, Кася, Сонніка і дожджик вясной толькі здаюцца цёплымі. И коли идет дождик, без вопратки специальной и парасона на улицу лепш не выходить. Ну вось няма у вас фантазии. Это ж так романтично. По лужинах скакать, песни дождика слухать и ему подпевать. Па лужинах лепш у ботиках гумовых скакать. А дождику можешь уже начинать подпевать. Не зрозуміло. А що, зараз дождик почнеться? Синоптики прогнозують. Пачнецца толькі не на вуліцы, а ў мульціку, які мы зараз будзем глядзець. Сябры, полная увага. Пасля мультфільма нас усіх віктарына чакае. Ой. Ну а зараз абяцаная віктарына па мульціку, як дзед за дажджом хадзіў. І як заўсёды, 2 разміночных пытання. Я першая пачну. Можна? Давай. Откажите мне, что подаровал заяц деду за рэпу? Думайте, думайте. А что тут думать? Гэта усе ведаюць. Грэбень. Держи-ка. Спасибо. Вот, возьми, пригодится. В сказке всякое бывает. А другое разміночнае пытанне я задаю. Яно не вельмі простае. Успомніце, дзе сядзеў дождж, калі дзядуля да яго ў госці прыйшоў. Ну, дети, на хмарцы. А дакладней. Я ведаю, дожджик сядзеў у крэсле гушкалцы. Здравствуй, дождь. Пришел в гости звать. Сохнет все. І третє питання, як завсюди, тільки для вас, дівчинки і хлопчики. І задае яго вам наша прыгажуня Маргоша. За прыгажуні дзякуй, а пытанне ў мяне такое. Ці запомнілі вы, якога колеру быў шалік на шыі дзеда ў гэтым мульціку? Адказы свае і абавязкова з малюнкамі дасылайце нам на наш паштовы адрес 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка 9. Ці на электронны добраранак.тв @gmail.com.
Будем з нецярплівасцю чакаць лісты ад вас, сябры. Ну а зараз, спадзяёмся, з добрым настроем мы ўсе адправімся ў школы і дзіцячыя садкі. Наперадзе новы дзень, няхай ён будзе цікавы. А яшчэ карысны. А яшчэ вясёлым. Не забывайцеся, у панядзелак мы зноў сустракаемся зранку У нашым добра!